Абласная акцыя за зялёную брэшчыну бярэ свой пачатак яшчэ ў 2010 годзе. Штогод на экалагічную пляцоўку з'язджаюцца юныя эколагі з усёй вобласці. Сёння тут прадстаўнікі з Брэста, Пінска, Баранавічаў, Белаазёрска, Кобрына, Пружан. Кожны з іх прадстаўляе пэўную локацию. Сегодня у нас в рамках акции работают экологические площадки, на которых ребята рассказывают жителям, сверстникам, жителям, гостям города, как правильно сортировать мусор, как вести себя в природе, как ухаживать за животными, за растениями. Бюро лясных знаходак, пазнавальны турызм па малой радзіме, кветкі на асфальце і іншыя пляцоўкі. Да прыкладу, у экабары частавалі смачным чаем з лекавых траў. У спякоту ён карыстаўся асаблівым попытам. Побач дзяўчаты, якія ведуць дастаткова пра раслінны свет, каб правесці майстар-клас па вырабу лекавых вузелков. Мелисса помогает при бессоннице, при гриппе, при разных простудах. То есть, если ее будешь нюхать, то можешь вылечиться от какой-то простуды, от гриппа. Размясціўся тут і зооленд. Марская свінка Соня, кролік Оскара, таксама чарапахі, паўкі, птушкаеды і многія іншыя прадстаўнікі жывёльнага свету. У сілу умоў надвор'я некаторым прыходзілася даволі цяжка. Але пільныя валанцёры не пакінулі пухнатых любімцаў у бядзе і ратавалі ад спякоты падручнымі сродкамі. Так шыншыле па мянушцы Пушок спатрэбіўся імправізаваны вентылятар. Ему нужен холод, он так не выживет в жаре. А вось тут разгарнулася будаўнічая пляцоўка. Юныя экааматары з Белаазёрска дакладна ведаюць усе нюансы будоўлі сапраўднага атэля для насякомых. Закладываются внутрь разные палки, бруски, чтобы насекомые могли там жить. Нельзя использовать листья, потому что может появиться плесень, и тогда это все разнесется по всему участку. На працягу свята ўсе жадаючыя змаглі паўдзельнічаць у экаквесце, адказаць на пытанні, звязаныя з тэмай экалогіі і атрымаць за гэта прыз. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».